Лепш даваць, чым браць, кажа нам Божае Слова. Як памятаем, гэтыя словы апостол Павел сказаў братам і сёстрам у Хрысце падчас свайго адыходу з Эфеса в Иерусалим. Ён цытуе Ісуса Хрыста. Гэта адзіная прамая цытата Ісуса Хрыста ў Бібліі, якой мы не знойдзем у тэкстах Святога Пісання. Але мы павінны памятаць, што сказаў апостол Ян, заканчваючы сваё Евангелие. Ёсць яшчэ шмат іншага, што ўчыніў Ісус, але каб усё запісаць падрабязна, дык думаю, не змясціў бы ўвесь свет кніг, якія меліся быць напісаны. Але нават калі мы звернемся да тых словаў Ісуса, што запісаны ў тэкстах, то мы дастаткова поўна зразумеем праўду пра неабходнасць для нас быць міласэрнымі. У сваёй нагорнай казані Господ сказаў такія словы: «Шчасныя, міласэрныя, бо яны атрымаюць міласэрнасць». Слова «блажэны» з рускай мовы літаральна азначае «шчаслівы», «паспяховы». Мяркую, што апостол Павел быў чалавекам і шчаслівым, і паспяховым. І асабліва ў тыя перыяды, калі ён адмаўляўся браць плату за сваё служэнне, хоць і меў на гэта поўнае права. Павел зарабляў сабе на хлеб сам, сваімі рукамі. У першым лісце да карынцянаў ён кажа: «Аж да гэтай пары мы галадаем, смагнем, і голыя ходзім, і б'юць нас, і мы выгнаннікі, і працуем, робячы рукамі нашымі». Чаму ён гэта рабіў? Трошкі далей у гэтым жа лісце ён адкрывае мэту такога свайго жыцця. «Дык прашу вас, будьце маімі пераймальнікамі». Пераймальнікамі ў чым? У даванні. Справа ў тым, што шмат хто ў Карынце лічыў фізічную працу нізкім для сябе заняткам. Лічыў, што гэта доля рабоў. Такая вось ментальнасць была ў грэкаў. На жаль, такая ментальнасць, мне здаецца, уласцівая для ўсіх неверуючых. Хоць яны грэкі, хоць беларусы. Дык вось, Пісанне адназначна кажа, што шчаслівы той, хто спачувае няшчаснаму. У дзень ліхі вызваліць яго Господ. Але могуць узнікнуць сама меней два пытанні пасля прапанавання для ўвагі гэтых тэкстаў. Па-першае, якія адносіны мае да пытання аб міласэрнасці занятак або незанятак фізічнай працай? Па-другое, якія адносіны мае да міласэрнасці такая якасць характару, як спачуванне бедным, няшчасным? Справа ў тым, што міласэрнасць ёсць, папростаму кажучы, аддача, дапамога бедным, слабым, нямоглым. І калі нямоглы не можа заплаціць прапаведніку ў выглядзе ахвяраванняў, то служыцелю нічога не застаецца, як самому зарабляць сабе на жыццё. І, канешне, калі цябе не бяруць на працу інтэлектуальную, то давядзецца займацца і працай фізічнай. Дык што, Павел быў не здольны займацца інтэлектуальнай працай? Вульгарнае запытанне, праўда? Проста чалавека, які ёсць аўтарам ці не чвэрці напісанага ў Новым Запавеце, не бралі на працу на радзіме ў Ізраілі таму, што ён быў у апазіцыі да кіраўніцтва сінагогі. Праўда, справа яшчэ і ў тым, што ёсць такія людзі, якія прытвараюцца нямоглымі, каб не даваць, каб не плаціць. Мяркую, што такіх мы дастаткова сустракаем на нашым жыццёвым шляху. У тым ліку і ў царкве. Далей.
Міласэрнасць цяжка сабе ўявіць без такога чынніка, як спачуванне. Міласэрнасць, уласна, і пачынаецца са спачування. Але калі міласэрнасць і завяршаецца ўсяго толькі спачуваннем, то гэта, пагодзімся, не міласэрнасць. Бо няма канкрэтнай аддачы, канкрэтнага дзеяння, канкрэтнай дапамогі. Пра гэта вельмі добра кажа ў сваім лісце апостал Якаў. Калі брат або сястра не маюць у што апрануцца, ды не маюць на штодзень ежы, а нехта з вас скажа ім: «Ідзіце ў супакоі, грэйцеся, ешце», ды не дасць ім таго, што неабходна целу, што за карысць? Скажам шчыра, што гэта ёсць невыкананне самых галоўных запавядзяў Божых. Сябры, невыкананне запавядзяў Божых, якія Ісус сфармуляваў вельмі сцісла, першае такое: «Слухай, Ізраіль, Господ, Бог наш, Бог адзіны. Любі Господа, Бога твайго, усім сэрцам тваім, усёю душою тваёй, усім розумам тваім ды ўсімі сіламі тваімі». Другое такое: «Любі бліжняга свайго, як самога сябе». Большага за гэтыя прыказанні няма. Дык вось, невыкананне гэтых запаведзяў цягне за сабою нашае падпадзенне пад суд Божы. Мы часта памятаем усе прыказанні Божыя, але выконваць вось гэтыя два, самыя грунтоўныя, на якіх трымаюцца ўсе астатнія прыказанні, хоць іх там 600, хоць колькі налічыце, не спяшаемся. А гэта ж падмурак. Як можа выканаць чалавек мноства прыказанняў, калі ў яго сэрцы няма падмурка, няма галоўнага — любові да Бога? Тое самае было і ў Тэсалоніках, а не толькі ў Карынце. Павел піша ў першым лісце ў Тэсалоніку: «Хоць маглі быць у паважанні як апосталы Христовы, але сталіся мы малымі між вамі, і як карміцелька песціць дзяцей сваіх, так і мы, спагадныя да вас, хацелі шчыра перадаць вам не толькі Евангелие Божае, але і душы нашы, бо сталіся вы нам вельмі дарагімі. Вы памятаеце, браты, працу нашу істому, ноччу і днём робячы, каб каго з вас не абцяжарыць, абвяшчалі мы вам Евангелие Божае». І далей у другім лісце Павел дадае наступнае: «Бо самі ведаеце, як належыць пераймаць нас. Бо мы не жылі паміж вас нягодна, ды дарма чужога хлеба не елі, але ў рабоце і стоме, уночы і днём працуючы, нікому з вас не былі цяжарам. Не дзеля таго, што не мелі мы ўлады, але каб сябе даць вам прыклад для наследавання нам. Дык калі мы былі ў вас, гэта вам загадвалі: хто не хоча працаваць, хай і не есць. Бо чуем мы, што ёсць некаторыя між вамі, што нягодна жывуць, нічога не робяць, а толькі мітусяцца». І зноў мы бачым мэту такіх ушчуванняў — даць прыклад жыцця ў Хрысце. Узнікае пытанне, канешне, у кожнага з нас: адкуль усё гэта ў Паўла? Бо з уласнага досведу мы ведаем, як цяжка быць міласэрным. На спачуванне нас звычайна яшчэ хапае, а вось давесці справу міласэрнасці да канца сіл не стае. Чаму? Якаў так адказвае на гэтае пытанне: міласэрнасць вышэй за суд. І далей дадае: бачыш, што вера садзейнічала яго учынкам, ды вера праз учынкі сфармавалася. І споўнілася Пісанне, дзе сказана: паверыў Авраам Богу, і залічана гэта яму за заслугу.
і названы ён сябрам Божым. Такім чынам, ключ да шчаслівага жыцця праз міласэрнасць толькі праз веру ў Господа, праз веру в Ісуса Христа. Праз веру в Ісуса Христа. Бо, як памятаем, Павел піша галатам, у Христе Ісусе немає сили, ні абразання, ні неабразання, а вера, якая дзеє праз любоў. А ў першым лісце ў Карынт Павел кажа: «Не ведаю сярод вас нічога, акрамя Ісуса Христа і таго крыжаванага». Ад Христа ўсё гэта ў Паўла: спачуванне, міласэрнасць да нямоглых, слабых, да немаўлят у Христе. І гэта добрая вестка для цябе, для мяне, для нашых блізкіх і далёкіх. І калі мы маем міласць, дар веры ад Яго, то мы бярэм, пераймаем ад Яго і ягоныя рысы характару, ад Яго, ад Ісуса Христа. Вось скажыце, калі ласка, як можна тварыць міласэрнасць людзям, калі перад гэтым не прабачыць іх правіны? Немагчыма. Ісус Христос так кажа аб неабходнасці нашай дараваць вінаватым перад намі. І калі становіцеся маліцца, адпусціце, калі што маеце супраць каго, каб і Айцец ваш, які ў небе, адпусціў вам грахі вашы. Пра тое самае, як памятаем, кажа Збавіцель і ў прыкладнай малітве для нас. Як мы ведаем, самы вядомы, бадай класічны верш з пісання аб сутнасці добрай весткі – гэта верш з Евангелія паводле Яна. «Бо так полюбіў Бог свет, што Сына свайго адзінароднага даў, каб кожны, хто верыць у Яго, не памёр, але меў жыццё вечнае». Пра гэты верш можна гаварыць многа, але сёння звернем увагу на адзін толькі момант. Полюбіў Бог, даў Бог. Полюбіць, любіць – гэта значыць даваць. Даваць, а не браць. Прычым заўважым, што дзеля нашага ўратавання, дзеля нашага вяртання да сябе Бог аддае свайго Сына. Вось што значыць любіць. І гэта для нас Божы прыклад, як жыць. Давайце папросім прабачэння ў Господа, ды прабачым вінаватым перад намі і паспяшаемся дапамагчы ім. Падзяка ды хвала Христу. Амін.